imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Przyjęliśmy, Boże, Twoje miłosierdzie we wnętrzu Twojej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Tymi słowami antyfona na wejście rozpoczynamy mszę świętą w święto ofiarowania Pańskiego. Drodzy bracia i siostry, przed 40 dniami obchodziliśmy święto Narodzenia Chrystusa. Dzisiaj wspominamy dzień, w którym Jezus został przedstawiony w świątyni. W ten sposób nie tylko wypełnił przepis prawa Starego Testamentu, lecz spotkał się ze swoim ludem, który z wiarą Go oczekiwał. Symeon i Anna, prowadzeni i oświeceni przez Ducha Świętego, przybyli do świątyni, poznali Chrystusa i z radością wyznali wiarę w Niego. Podobnie i my, zgromadzeni przez Ducha Świętego, dążymy na spotkanie z Chrystusem. Znajdziemy Go i poznamy przy łamaniu chleba, a kiedy spotkamy się z Nim, gdy przyjdzie w chwale. Podczas tej świętej mszy молюся за Шикас Юзефа, просячи доброго Бога об моцнім здоров'ї, Божим благословенні, об усіх потрібних дарах і ласках у житті для Його, а так само для Його сім'ї. Тепер запалюємо свічки, відбудеться освячення громничних свічок. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego światła, Ty dzisiaj ukazałeś sprawiedliwemu Symonowi światło na oświecenie pogan. Pokornie Cię błagamy, pobłogosław te świece i przyjmij prośby swojego ludu, który się zgromadził, aby je nieść ku Twojej chwale. Spraw, niech drogą, którą cnót dojdzie do światłości bez końca. Przez Chrystusa, Pana naszego.
światem, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Теперь тушим świeczki. Módlmy się, Wszechmogący Boże, Twój jednorodzony Syn, który przyjął nasze ludzkie ciało, został w dniu dzisiejszym przedstawiony w świątyni. Pokornie Cię błagamy, spraw, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z czystymi sercami, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Малахии. Так каже пан Бог. «Вось я пошлю анёла майго, і ён подрихтує дорогу передо мною, і нечакано прийде у свою святиню пан, якого ви шукаєте, і анёл заповіту, якого ви чекаєте. Вось ён іде. І хто витриве у день ягоного пристя, і хто устоїть, коли ён з'явиться. Бо ён, як огонь плавильщика, і як луг, що очищає. І сядь, як плавильщик, і як той, хто очищає серебро, і очистить синов Левія, і переплавить їх, як золото і серебро, і не будуть приносить пану ахвяру у справедливості. Тады сподобається пану ахвяра Юди і Єрусалема, як у дні давні, і як у минулые годы». Гэта Слово Божие. Читання послання до Габрыяў. Паколькі дзеці маюць удзел у целе і крыві, таму іх падобным чынам прыняў удзел таксама Езус, каб праз смерць не зрынуць таго, хто мае ўладу над смерцю, гэта значыць д'ябла, каб збавіць тых, хто ўсё жыццё быў зняволены страхам перад смерцю. Бо сапраўды ён дапамагае не анёлам, а патомству Абрагама. Таму ён павінен быў ва ўсім прыпадобніцца дабратоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для ўміласцівлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, праходзячы праз выпрабаванні, так можа дапамагчы тым, хто выпрабоўваюць. Гэта Слова Божае. Хвала народа Твоему Израиля.
Читання Святого Євангелія паводле Луки. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Моисея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрусалім, каб прадставіць перад Панам, як напісана ў законе Пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Пану, каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе Пана, пару туркавак або 2 галубкі. Жыў у Єрусаліме чалавек, імя якога Сімеон. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля. І Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню. І калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару, паводле слова твайго успакоі. Бо вочы мае ўбачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў. Святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, можна прысесці. Сёння пасля 40 дзён пасля Божага нараджэння каталіцкі касцёл адзначае свята ахвяравання Пана. Гэтая назва бярэцца з факту прынясення Марыі і Юзефам немаўлятка Езуса ў Єрусалімскую святыню пасля 40 дзён ад яго нараджэння, каб ахвяраваць яго Богу. Гэта было прадугледжана законам Майсея, што кожны першародны сын павінен быў быць ахвяраваны Богу. У святыні Езуса чакаюць старац Сімеон і прарочыца Ганна. У натоўпе прыбываючых да яе, натхнёныя Святым Духам, яны распазнаюць збаўцу на руках Марыі. І старац Сімеон бярэ немаўлятка Езуса на рукі, а прарочыца Ганна глядзіць на яго. Таму сённяшняе свята – гэта яшчэ адзін доказ таго, што Сын Божы стаўся чалавекам і ў людскім целе прыйшоў у гэты свет. Сённяшняе свята таксама можам назваць святам спаткання старога запавету, які прадстаўляюць старац Сімеон і прарочыца Ганна, і новага запавету, які прадстаўляе Езус з Марыяй і Юзефам. І дэфінітыўна завяршаецца час старога запавету і распачынаецца час новага. Сустрэчы Езуса са старцам Сімеонам і прарочыцай Ганнай выводзіцца яшчэ адна назва, менавіта сустрэча Пана. Старац Сімеон атрымаў ад Бога запэўненне ў тым, што не памрэ, пакуль не ўбачыць збаўцу. І гэтае запэўненне здзейснілася, што мы бачым у яго словах у сённяшнім Евангелі. «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару паводле слова твайго успакоі, бо вочы мае ўбачылі збаўленне, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Гэтыя словы навечна увайшлі ў жыццё касцёла, які штодзённа выкарыстоўвае гэтыя словы ў малітве літургіі гадзін у камплетах, якая прамаўляецца перад начным спачынкам. У часы Езуса людзі верылі, што вызначаны паводле старога запавету тэрмін 40 дзён пасля нараджэння дзіцяці быў часам, які пацвярджаў, што ўсе смяротныя небяспекі для дзіцяці і ягонай маці ўжо прайшлі. І таму падчас ахвяравання дзіцяці ў святыні яго бацькі дзякавалі Богу за новае жыццё і маліліся, напэўна, аб здароўі для дзіцяці і яго маці. Таму гэтае свята таксама мае назву ачышчэння Марыі. Хаця Марыя не патрабавала яго, бо як да нараджэння і пасля нараджэння заставалася дзевай, такой, якой мы яе цяпер праслаўляем.
Сённяшняе свята таксама прыпамінае нам, што збаўленне прыйшло праз Марыю, таму яно, будучы святам Пана, адначасова з'яўляецца і святам Марыі. Сённяшняе свята таксама свята Маці Божай Грамнічнай, у народзе называем грамніцы, бо бярэ сваю назву ад асвячэння свечак, якія мы запальваем у небяспецы грому і маланкі. Свечка азначае святло, якім Езуса назваў старац Сімеон. Слова грамніца паходзяць ад даверу людзей да Божай Маці, якая сцеражэ ад розных бедаў, і ў тым ліку ад маланкі, якая у былыя часы былі і цяпер вельмі небяспечная. Сённяшняе свята заклікае нас да таго, каб мы, уключаныя праз хрост у Хрыста, таксама былі такім святлом у цемры сучаснага свету. Гэтым святлом мы будзем тады, калі будзем жыць паводле Божага закону і згодна з духам Євангелія. Святло запаленых свечак сімвалізуе святло Хрыста, якое асвятляе цемру. І мы, хрысціяне, павінны заўсёды гарэць гэтым святлом Євангелія і глядзець на свет праз прызму Євангелія, каб асвятляць духоўную цемру сучаснага свету. Няхай жа сённяшняе свята стане для нас новым імпульсам да ўдзелу ў касцёльных набажэнствах, каб у іх мы маглі спаткаць збаўцу, які ёсць дарогай, праўдай і жыццём. Амен. Пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны, беззаганнай Маці Божага Сына і нашай заступніцы просім Хрыста за увесь касцёл. Молімся за святы касцёл, каб ён вёў усіх да Бога, сапраўднай і адзінай мэты. Цябе просім. Молімся за нашу дыяцэзію і яе пастыра, каб Бог умацаваў усіх вернікаў у еднасці і веры. Цябе просім. Молімся за пакліканых да манаскага жыцця, каб яны няспынна разважалі над Божай любоўю і атулялі сваёй малітвай усіх людзей. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб Божыя запаведзі і ўзаемная любоў былі для іх крыніцаю шчасця, еднасці і моцы. Цябе просім. Молімся аб спыненні вайны, аб міры супакой ва Украіне. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, у інтэнцыі шыкас Юзафа, просячы добрага Бога аб здароўі, благаслаўленні Божым, апецы Маці Божай, для яго, таксама для яго родных і блізкіх, для ўсёй яго сям'і. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, ідучы за святлом Христовага вучэння, умелі жыць у еднасці і спакоі. Цябе просім. Всемагутны Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб праз пакорную малітву ўсяго касцёла здзейснілася справа збаўлення ўсіх народаў праз Хрыста, Пана нашага. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary radującego się Kościoła, który zgodnie z Twoją wolą składa Tobie, jako niepokalanego baranka za życie świata, Twojego jednorodzonego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący i Wieczny Boże, dzisiaj Maryja Dziewica przeniosła do świątyni Twojego przedwiecznego Syna, a Duch Święty ogłosił przez usta Symeona, że jest On chwalą Twojego ludu i światlem narodów. My także radujemy się ze spotkania ze Zbawicielem i razem z aniołami i świętymi wychwalamy Ciebie, wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy dzień, w którym Twój Syn jednorodzony, światło ze światłości, został przedstawiony w świątyni. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący,
w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Pomódlmy się. Boże nasz Ojcze, przez Najświętszy sakrament, który przyjęliśmy, umocnij w nas swoją laskę. Ty spełniłeś oczekiwania Symeona i pozwoliłeś oglądać przed śmiercią Chrystusa. Spraw, abyśmy dążyli na spotkanie ze Zbawicielem i osiągnęli życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Karosенькі об'яви. Завтра успомін Святого Блажея, так само завтра перша п'ятниця місяця, ушановуємо Найсвятейшее серце Пана Єзуса, набоженство після супольного ружанця годині 9, а святої імші завтра з благословенням горла, з молитвою, буде у 8, 9 і 18:30. У суботу, перша субота місяця, 4 лютого, uszanowałem Беззаханне серце Марії, набоженство після супольного ружанця о годині 9. У неділю, перша неділя місяця, адораційна, після святої імші о годині 9 адорація на Святейшого Сакраменту до години 13, а після суми урочисте благословення і зміна ружанцових таємниць. У цей день у літургії Костелу вспоминаємо святую Агату, панну і мученицю, яка з'являється опікункою ад розных небяспекаў, у прыватнасці ад бедства пажару. Падчас кожнай святой імшы будзе благаслаўленне хлеба і вады святой Агаты. Шчыра дзякую усім за супольную малітву на сённяшні вечар, на спакойную ноч. З верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.